Евангелле паводле Лукі. Альжбеце ж надышоў час нараджаць, і яна нарадзіла сына. Калі пачулі суседзі і сваякі яе, што пан учыніў вялікай міласэрнасць сваю да яе, радаваліся разам з ёю. На 8-й дзень прыйшлі абразаць дзіця і хацелі назваць яго імем бацькі ягонага, Захарыем, але адказваючы, маці ягоная сказала: «Не, але будзе названы Янам». Тады сказалі ёй: «Няма нікога з тваёй радні, каб называўся такім імем». У бацькі ж ягонага пыталіся на мігах, як бы хацеў назваць яго. Ён, папрасіўшы таблічку, напісаў: «Ян, імя яго». І ўсе здзівіліся. У гэты момант адразу адкрыліся вусны ягоныя і развязаўся язык ягоны, і ён загаварыў, праслаўляючы Бога. Ахапіў страх усіх суседзяў іхніх, і па ўсёй горнай краіне Юдэі яны расказвалі пра ўсё гэта. Усе, хто чуў, разважалі пра гэта ў сэрцах сваіх і казалі: «Што ж гэта будзе за дзіця? Бо рука пана была з ім». А дзіця расло і ўзмацнялася духам, і заставалася на пустыні да дня свайго з'яўлення перад Ізраэлем.